добры, поважаныя сябры! Мы представляем проект «Глиняная мелодия Поднепровской традиционной цацкай свистульки» на прикладе цацкай свистульки Крычаўского района Могилевской области в номинации «Музычная спадщина моей родимой». Мы спадзяваліся, што наш праект будзе карысным настаўнікам і педагогам, працуючым у беларускай фальклорнай творчасці, у традыцыйным беларускім дэкаратыўна-прыкладным мастацтве. Як адчуваюць сябе старажытныя цацкай свістулькі ў сучаснасці? Як выкарыстоўваць іх у музычнай дзейнасці? Ці толькі гульня з імі дае задавальненне чалавеку? Адным з майстроў, які аднаўляе традыцыйную цацкую свістульку, з'яўляецца Яковенко Вячеслав Миколаевич, народны майстар Беларусі з горада Крышава, Могилевской области. Менавіта ён ужо на працягу 35 год узнаўляе і папулярызуе крышаўскую гліняную цацкую свістульку. Гліняная цацкая свістулька – гэта ўзор старадаўніх керамічных вырабаў, якія знаходзіліся на старажытных беларускіх землях. Падняпроўская гліняная цацкая свістулька рэалістычная і наіўная, прыгожая і цікавая. У старадаўніх керамічных фігурах было шмат прызначэнняў, але тое, што яны валодаюць музычным патэнцыялам, гэта факт. З першага разу адлюстраваць вобраз крычаўскага кашкаконіка ў нас атрымалася не зусім дакладна. Але ж мы лічым, што цацкі ў нас прыгожыя. А галоўнае, як і ўсе цацкі Вячеслава Миколаевича, яны таксама даюць прыемныя музычныя гукі. Па словах майстра, крышаўскія цацкі свістулькі па музычных якасцях адрозніваюцца ад падобных ім гліняных цацак іншых рэгіёнаў. Па-першае, на іх магчыма выканаць мелодыю песні, танца або прыпевак. Па-другое, яны вельмі гукапераймальныя. На іх магчыма імітаваць галасы амаль што любой істоты. На нашу думку, яны яшчэ вельмі прывабныя па гуказдабыванню. Нават злёгку дакранешся вуснамі, і мелодыя або імправізацыя ільецца нібыта сама сабой. У лістападзе 2025 года прайшоў майстар-клас па вырабе падняпроўскай гліняной свістулькі. На ім Вячеслав Миколаевич дапамог магілёўскім педагогам далучыцца да свайго майстэрства. Таксама 5 лістапада навучэнцы двух калектываў «Тона» і «Каравода» правялі творчую сустрэчу з майстром. Закрывая дырочки и дуя больше или меньше, их тут 3, можно сыграть любую мелодию. А вот так, когда ребеночек научится говорить букву «р» и скажет сюда «тр», и так будет перебирать пальчиками, коник заржет. Века такая похожая вещь, Акарина. Умницы. А теперь ты давай. А ты немножко на меня так вот. Шмат способаў гукапераймання дэманстраваў Вячеслав Миколаевич. У яго руках цацкі паказвалі нам каня. Дзеля гэтага трэба імітаваць гук «тр». Вось так. А яшчэ пеўніка. А яшчэ птушку. Жавороночек, ранняя птушечка, прилетай, каб крыхи крылами разбить, морозы ногами растоптать. Сёння саракі!
радость! Червоное лето! Ось я жарку зроблю, і все одно це подарунок. Як почне я наспівати, уже треба затикати. Калину дачку зляплю, я ее в плечи опалю. У рассоле опалю, потом яйцу подарю. Студенечка на игра, девок так не танцевать. На яго я не стряхнуться, покуль ножки разойдутся. В нашем крае хлопцы, девки добрые, не голые, распеваем вам припевы наши веселые. Ой, ты, дядька Гончару, тебе Боже подару, ну а ты мне в душечку, краюшечку. Що робить Кришівську царську свістольку такою привабною і мілагушною? Руки майстра, який віддає своїй справі все своє серце. Чаровная глина крышевской земли, что зауховывая в себе шмятвековую память. А може, адчування нечага свайго, добрага, роднага. Что допомагае нават далёкаму ад музыкі чалавеку знайсці ў невялічкай крычаўскай свістульцы Музыку своей души!